Нагода, якая нас усіх сёння пазвала ў гэты зал, сапраўды незвычайная. Не так, пагадзіцеся, многа ў нашай краіне выданняў, як і наогул, напэўна, ў свеце, якія маюць такую даўнюю, такую добрую, цудоўную гісторыю. 85 гадоў, як выходзіць літаратурная газета, 85 гадоў яна стварае вобраз нашай краіны, мастацкі вобраз нашай краіны. Таму што пісьменнік, яго творчасць заўсёды непарыўна звязана з тым, чым жыве краіна, чым жывуць людзі. І, канешне, яго погляд заўсёды сканцэнтраваны ў будучыню. Вельмі прыемна лістаць старонкі нашага Ліма, таму што там тыя першыя крокі, якія рабілі многія знакамітыя пісьменнікі, а пасля мы ведаем, яны станавіліся шаноўнымі, народнымі, паважанымі. Гэта таксама Лім, і гэта яго гісторыя, і гэта наша гісторыя. Безумоўна, мы памятаем часы, калі у газеты літаратуры і мастацтва было вельмі шмат чытачоў. Безумоўна, мы павінны прыкласці усе намаганні, каб зрабіць газету літаратура і мастацтва ўжо ў яе новым сучасным абліччы з улікам новых інфармацыйных тэхналогій гэтаксама чытаемай. Я упэўнена, што слова пісьменніка, слова чалавека, які валодае мовай, культурай, які валодае досведам пра стан нашай нацыянальнай духоўнасці, гэта тое слово, якое ніколі не будзе без парасткаў і без зерня. Бо зерня, якое кідаецца руплівай рукою у глебу, кожны год дае свае новыя і новыя парасткі. Мы ўсяго ніколі не скажам таго, што зрабіла гэта газета для краіны, для грамадства, для культуры, для адукацыі, для нашай дзяржаўнасці. Это ўсё роўна будзе непоўна, гэта ўсё роўна нешта будзе не сказана. Але разам з тым я вось скажу, бадай тое, што пару тезісаў. Мне падаецца, што вось Лім зрабіў у той ж савецкі час. Гэта газета, якія аўтары, якія людзі творчасці, якія працавалі з мастацкім словам, з літаратурай, а літаратура на той час была сінтэзам, бо гуманітарныя навукі іншыя неяк знаходзіліся, так яны былі не ў пашане. Так літаратура выконвала гэту місію, па сутнасці рыхтавала стварэнне суверэннай незалежнай дзяржавы. Безусловно, для сферы культуры ваше издание «Литература и мастацтво» имеет особое значение. На протяжении долгих лет вы создаете в буквальном смысле хронику культурной, творческой жизни страны. Все ваши материалы, ваши публикации отличает глубина, глубокомыслие, вдумчивость. Вы заставляете читателя задуматься над теми или иными процессами в области культуры. Я узгадываю тыя часы, калі я, скажем, прачынаўся ў 6 гадзін раніцы, каб заняць чаргу у газетны шапік, бо тады трэба было напіць він, а можа яшчэ і аганёк. Вось. І быў такі час, калі мой бацька, селянін, выпісваў Лім, і ледзь не палова маёй радні таксама мела ў падпісцы гэтую газету, таму што у ёй можна было прачытаць тое, што ў іншых газетах не прачытаеш. Таму я нават хачу узгадаць імя таго славутага рэдактара, гэта Анатолій Ілліч Трацінскі, наш славуты паэт і выдатнейшы, як аказалася, рэдактар. Тады супала ўсё, і час, і попыт, і асобы. І зрэшты, калі кажуць, што былі лепшыя часы, горшыя часы, часы заўсёды, в прынцыпе, час это ж вельмі адносная катэгорыя, і трэба заўсёды проста адпавядаць таму часу, які ёсць. А гэта не значыць, што хістацца з часам. Вось, а захоўваць сваю пазіцыю і грамадзяніна, патрыёта.
як рожове хлеб. Мне моя шлема зав'язала шлях, а я еду в Україну, тонко шукать.